У 1882 годзе знакаміты англамоўны пісьменнік ірландскага паходжання Оскар Вайльд пазнаёміўся ў Атаве з канадскай мастачкай Фрэнсіс Рычардс і наведаў яе майстэрню. У 1887 годзе Рычардс пераехала ў Лондан, дзе яна сустрэлася з Вайльдам і напісала яго партрэт. Пазней Вайльд сцвярджаў, што менавіта гэты выпадак натхніў яго на стварэнне рамана «Партрэт Дорыяна Грэя». У снежні 1887 года я пазіраваў для адной канадскай мастачкі, якая гасцявала з сябрамі ў паўднёвым Кенсінгтане. Калі сесія скончылася, я паглядзеў на партрэт і жартам сказаў: «Як трагічна! Гэты партрэт не пастарэе ніколі, а вось я, на жаль, састарэюся. Калі б толькі было наадварот». У той самы момант, калі я вымавіў гэта, мне прыйшло ў галаву, што гэтая ідэя можа выліцца ў выдатны сюжэт для апавядання. У выніку атрымаўся Дорыян Грэй. «Партрэт Дорыяна Грэя», адзіны раман Оскара Вайльда, існуе ў 3 версіях. Варыянт нумар 1. Часопісны варыянт у 13 главах быў апублікаваны ў Ліпін-Котс Манслі Мэгазін у ліпені 1890 года. Ён зазнаў значныя цэнзурныя скарачэнні. Рэдактар часопіса Джозеф Маршал Стодарт выдаліў прыкладна 500 слоў з арыгінальнага тэксту перад яго публікацыяй. Варыянт нумар 2. Першае кніжнае выданне ў 20 главах выйшла ў красавіку 1891 года. Вайльд дадаў главы 3, 5, 15, 18, а апошнюю главу падзяліў на 2, якія сталі главамі 19 і 20. Варыянт нумар 3. Арыгінальны тэкст дасланы ў амерыканскі штомесячны часопіс Ліпін-Котс. Ён быў практычна забыты ўсімі, за выключэннем прафесійных даследчыкаў творчасці Вайльда. Гэты тэкст апублікавала ў 2011 годзе выдавецтва Гарвардскага універсітэта. Беларускі пераклад рамана аб'ядноўвае ў сабе кніжныя выданні ў 20 главах і арыгінальны тэкст. Пасля бязлітаснай крытыкі часопіснага варыянта рамана Вайльд напісаў прадмову, у якой адказаў крытыканам нізкай трапных эпіграм. Прадмова была апублікавана ў Fortnightly Review, адным з самых вядомых і ўплывовых часопісаў у Англіі 19 стагоддзя, а потым у кніжнай версіі рамана. Змест, стыль і сэнс прадмовы зрабілі яе вядомай у якасці літаратурнага і мастацкага маніфеста, падтрымку праў творцаў і філасофска-мастацкай канцэпцыі, вядомай пад назвай «Мастацтва дзеля мастацтва». Жадаючы растлумачыць, якім чынам неабходна чытаць раман, Вайльд скарыстаўся афарызмамі, якія апісваюць, у чым палягае роля мастака ў грамадстве, мэта мастацтва і каштоўнасць прыгажосці. У ёй прасочваецца знаёмства Вайльда з даасізмам і філасофіяй Джоан Джоу. Перад тым, як напісаць прадмову, Вайльд напісаў рэцэнзію на пераклад твораў Джоан Джоу. У сваім эсэ «Крытык як мастак» Оскар Вайльд казаў: «Сумленны падаткаплацельшчык і яго здаровая сям'я несумненна часцяком высмейвалі купалападобны лоб філосафа і смяяліся з дзіўнай перспектывы пейзажу, які ляжыць перад ім. Калі б яны сапраўды ведалі, хто ён, яны б затрымцелі. Бо Джоан Джоу правёў сваё жыццё, прапаведуючы вялікае крэда бяздзейнасці і падкрэсліваючы бескарыснасць усіх рэчаў». Оскар Вайльд. Партрэт Дорыяна Грэя. Прадмова. Мастак – стваральнік прыгожых рэчаў.
Мэта мастацтва – выявіць сябе і не паказваць мастака. Крытык – гэта той, хто здольны ў новай форме або новымі сродкамі перадаць сваё ўражанне ад прыгожых рэчаў. Найвышэйшая разнавіднасць самай бяздарнай крытыкі – аўтабіяграфія. Тыя, хто ў прыгожых рэчах бачаць брыдкія падтэксты, людзі разбэшчаныя і прытым неабаяльныя. Гэта вялікі недахоп. Тыя, хто знаходзяць прыгожыя сэнсы ў прыгожых рэчах, людзі высокаразвітыя. Яны не безнадзейныя. Абраныя ж тыя, для каго прыгожыя рэчы азначаюць толькі адно – прыгажосць. Не бывае кніг маральных ці амаральных. Кнігі напісаны альбо добра, альбо дрэнна. Вось і ўсё. Непрыязнасць 19 стагоддзя да рэалізму – гэта разлютаванасць Калібана, які пабачыў сябе ў люстэрку. Непрыязнасць 19 стагоддзя да рамантызму – гэта разлютаванасць Калібана, які не пабачыў сябе ў люстэрку. Для мастака маральнае жыццё чалавека – толькі адна з тэм яго творчасці. Мараль жа мастацтва у дасканалым выкарыстанні недасканалых сродкаў. Мастак не імкнецца нешта даказваць. Даказаць можна нават бясспрэчныя ісціны. Мастак не можа быць маралістам. Этычная прадузятасць мастака спараджае недаравальную манернасць стылю. У мастака не можа быць хваравітых фантазій. Мастаку дазволена адлюстроўваць усё. Думкі і словы для мастака – гэта інструменты мастацтва. Заганы і дабрадзейнасці для мастака – гэта матэрыял для мастацтва. Калі размова ідзе пра форму, эталон для ўсіх відаў мастацтваў – музычная творчасць. Калі пра пачуцці – акцёрскае майстэрства. Усялякае мастацтва адначасова і павярхоўнае, і сімвалічнае. Тыя, хто спрабуюць заглыбіцца ніжэй паверхні, моцна рызыкуюць. Тыя, хто спрабуюць разгадаць сімвалы, таксама рызыкуюць. На самай справе, мастацтва адлюстроўвае не жыццё, а гледача. Калі вакол мастацкага твора ўзнікаюць спрэчкі, значыць у ім ёсць нешта новае, складанае і значнае. Калі крытыкі разыходзяцца ў меркаваннях, значыць мастак не здрадзіў самому сабе. Можна дараваць чалавеку стварэнне карыснай рэчы, толькі калі ён ёю не захапляецца. Адзінае апраўданне для стварэння бескарыснай рэчы – гэта моцнае захапленне ёю. Усё мастацтва спрэс бескарыснае. Оскар Вайльд.